Зараз у области жыве каля 3000 былых непаўналетніх вязняў фашызму. І лёс кожнага з іх апаліла вайна. Бацьку Владзіміра Сёмушкіна расстралялі ў чэрвені 41-го. Маленькага Володю разом с сям'ёй у гады оккупации вывезли на примусовые работы ў Польшу. Когда на твоих глазах расстреливают твоих родных, близких, уничтожают их, такое не забывается. Вот мне было там 2-3 года, и я помню, как нас гнали на расстрел. Помню, как расстреливали, как эта земля, когда засыпали, земля вот шевелится, живые люди. Нельзя, чтобы такое повторилось. То, что немцы сделали с нами. Кожны год былыя вязні канцлагераў, грамадскасць і моладзь збіраюцца разам, каб ушанаваць памяць об ахвярах фашызму. Традыцыйнае месца сустрэчы ля памятнага монумента, дзе былі расстраляны больш за 2000 мірных жыхароў. Кожны чацвёрты беларус загінуў на той вайне. У іх ліку і ахвяры концлагераў. Мы жывем і памятаем кожнага з іх. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».